Сельскохосподарчымі арганізацыямі вобласці завершана сяўба ранніх яравых зерневых і зернебабовых культур. Пасеяна амаль 108 тысяч гектараў, альбо 102% да задання. Акрамя таго, завершаны работы па правядзенні першай падкормкі азотнымі ўгнаеннямі азімых зерневых культур і азімага рапсу на ўсіх плошчах, якія захаваліся. Зараз праводзіцца другая падкормка азімых культур, у першую чаргу на ўчастках, пасеяных арыгінальнымі і элітнымі гатункамі. Загінуўшыя ў зімовы перыяд плошчы азімых зерневых культур і азімага рапсу зараз перасяваюць яравымі зерневымі культурамі. Усяго яравую сяўбу ў вобласці трэба будзе выканаць на плошчы 500 тысяч гектараў.